Любоў да роднай зямлі натхняе чалавека, дае яму сілы і надзею нават у самых складаных жыццёвых варунках. Любоў да роднай зямлі, памножаная на талент, нараджае геніяў, што назаўжды застаюцца ў гісторыі і культуры свайго народа. Яго назвалі у гонар Наполеона Бонапарта, з імем якога патрыёты Вялікага княства Літоўскага звязвалі надзеі на адраджэнне дзяржаўнасці. Праз 5 гадоў пасля нараджэння Наполеона Орды ягоны славуты цёзка перайшоў з вялікай арміі Нёман, уступіў на нашыя землі, але Бонапарт меў свае мэты. Ілюзіі, звязаныя з ім, хутка развеяліся, але не развеялася, не знікла прага свабоды. Наполеон Орда нарадзіўся 11 лютага 1807 года ў родавым маёнтку Варацевіча, што непадалёк ад Пінска, на Берасцейшчыне. Ягоны бацька маршала Кобрынскага павета быў па спецыяльнасці інжынерам-фартыфікатарам. Цікава такая заканамернасць, цікавы такі шлях. Малады юнак, шляхецкай небагатай сям'і, свіслацкая гімназія, наступная прыступка Віленскі універсітэт. Это не адзін дзясятак людзей праз гэты дарогу прайшоў. Менавіта свіслацкая гімназія падгародняй, далей Віленскі універсітэт. Скончыўшы з выдатнымі адзнакамі свіслацкую гімназію, Наполеон Орда ў 1823 годзе паступае на фізіка-матэматычны факультэт Віленскага універсітэта. Аднак скончыць навучанне маладому чалавеку не давялося. На 4-м курсе студэнт Наполеон Орда быў выключаны з універсітэта за ўдзел у тайным патрыятычным таварыстве «Зарані». 15 месяцаў ён правёў у вязніцы. Пасля атрымаў дазвол вярнуцца ў родныя Варацевічы. Як і многія з патрыётаў роднай зямлі, Наполеон Орда стаў у шэрагі змагароў падчас вызвольнага антырасейскага паўстання 1830-1831 гадоў. За мужнасць, праяўленая ў баі, ён атрымлівае залаты крыж ордэна «Віртуці мілітары» і чын капітана паўстанцкай арміі. Пасля таго, як паўстанне было разбітае, Наполеон Орда быў вымушаны пакінуць радзіму. З верасня 1833 года былы паўстанец стала жыве ў Парыжы. Тут ён пазнаёміўся, пасля пасябраваў з Фрэдэрыкам Шапенам, які стаў музычным настаўнікам нашага земляка. Так распачаўся плённы шлях Орды-кампазітара. Ён стварае паланэзы, мазуркі і вальсы для фартэпіяна, піша рамансы і серэнады. У 1838 годзе Наполеон Орда выдаў альбом твораў польскіх кампазітараў, куды ўключыў і ўласныя музычныя здабыткі. 2 гады Наполеон Орда працаваў дырэктарам італьянскай оперы ў Парыжы. Пасля займаўся выкладаннем ды шмат падарожнічаў. Менавіта тады ён захапіўся жывапісам і нават браў урокі малявання ў вядомага французскага мастака П'ера Жерара. Аднак больш чым 20гадовае жыццё ў Парыжы не зрабіла з Наполеона Орды француза і не пазбавіла тугі па родных мясцінах. У 1856 годзе, як толькі расійскі імператар абвесціў амністыю для былых паўстанцаў, Орда вяртаецца на радзіму і нараджаецца як мастак. Цікавячыся помнікамі архітэктуры, Наполеон Орда вандруе па Беларусі, Польшчы, Украіне, Літве. Толькі на радзіме мастак зрабіў каля 200 архітэктурных замалёвак. Агулам ім было створана каля 1000 малюнкаў і акварэляў. Удалося атрымаць амністыю. Адразу вярнуўся на радзіму і свядома пачаў рабіць эту важную справу. Падарожнічаў па Беларусі і Польшы.
дарэчы, з геаграфічным атласам Ігната Дамейкі, найлепшым на той час геаграфічным атласам земляў былой Рэчы Паспалітай. Падарожнічаў і рабіў замалёўкі гістарычных мясцінаў. Прычым самае важнае, это вельмі важна для нас, для гісторыкаў, для даследчыкаў, ён надаваў вялікую увагу дэталям, дакументалістыцы. Ён перадаваў малейшыя, драбнейшыя дэталі архітэктурных помнікаў. Зараз гэта проста неацэнная крыніца. Больш 200 малюнкаў па мясцінах гістарычных, па помніках Беларусі. Некалькі дзесяткаў адной гародні прысвечана. Зараз нашыя гарадзенскія гісторыкі па іх вывучаюць, як выглядалі будынкі, як выглядалі пасобныя вуліцы, як выглядаў гарадзенскі краявід. Дакладна невядома, ці браў Напалеон орду ўдзел у паўстанні Кастуся Каліноўскага. Аднак расейскія ўлады абвінавацілі амаль 60гадовага мастака ў садзейнічанні паўстанцам і нават прысудзілі да высылкі па аддаленыя губерні Расеі. Толькі асабістае ўмешальніцтва пасла Францыі ў расійскай імперыі дазволіла Напалеону ў ордзе застацца на роднай берасцейшчыне. Надзвычай цікавая старонка біяграфіі Напалеона Орды, ягоныя бясконцыя паездкі па ахопленых паўстаннем краі ў 1863 годзе. Маюць рацыю тыя, хто мяркуе, што за гэтымі паездкамі хаваецца непасрэдная сувязь орды з паўстанцамі. У Нацыянальным гістарычным архіве Беларусі захоўваецца справа аб пазбаўленні Напалеона орды шляхецкіх правоў за участие в мятеже. С документов вынікае, что мастак занимается черчением планов городов. Гэтыя планы, як сведчаць документы, з дома Напалеона орды жандары выносілі цэлымі скрынями. У 1873 годзе ў Варшаве выйшла праца Напалеона орды «Граматыка музыкі» ці тэарэтычны практычны дапаможнік па гармоніі мелодыі, высока ацэненая самім Станіславам Манюшкам. Памёр Напалеон орда 26 красавіка 1883 году ў Варшаве, але згодна з запаветам быў пахаваны ў мястэчку Янава блізу родных Варацевічаў. Мастак і кампазітар, чалавек вялікага таленту, змагар за незалежнасць роднай зямлі, сапраўдны патрыёт Напалеон орда.